пастушки іграють, вол заслон вітають у дитяті, Бога знають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять судна співають, пастушки іграють, вол заслон вітають у дитяті, Бога знають. Приходьте кожний, приходьте кожний привітать Єзуса з чистою душою, з чистою душою виславлять Христуса. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять судна співають, іграють, вол заслон вітають у дитяті, Бога знають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять судна співають, пастушки іграють, вол заслон вітають у дитяті, Бога знають. Будь же вітаний і прославлений, милосердний Пане, праз Твою волю гораня долю, хай же нас не зможе. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять судна співають, пастушки іграють, вол заслон вітають у дитяті, Бога знають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять судна співають, пастушки іграють, вол заслон вітають у дитяті, Бога знають. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пана за вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня в литургии Костела вспоминаем благословленного Юрия Матулевича, біскупа. Скажем, сказать, территориально вельми близкий до нас, гэты благословленный, просим его заступництва, просим, каб ён у своих молитвах заступаўся за кожнага з нас перед Паном Богом. Святая мша, у якой мы сегодня удзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі Леонарда Вальцевіча. З нагоды дня яго нараджэння будзем маліцца аб патрэбнай ласкі, моцную веру, Божае благословленне і апеку Маці Найсвяцейшай на ўсіх яго жыццёвых шляхах. Будзем прасіць, каб Бог ім апякаваўся і вёў шляхам збаўлення. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты наполнил сердце благословленного бискупа Юрия Матулевича великой любовью до Христа и Костела. Праз Его заступництво учини, каб мы по Его прикладу верно наследовали Христа и великодушно присвячали житё служению Костелу. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарицу едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, нехай люди лічать нас слугами Христа і розпорадчиками таємниць Божих, а у таким випадку от розпорадчиків потребується, каб кожен з їх оказався вірним. Мне ж не істотно, як осудите мене ви, те людський суд. Я і сам себе не суджу, бо я ні у чим себе не докараю, але гэта не оправдывае мяне. Пан ёсць тым, хто судзіць мяне. Таму не судзіце заўчасна, пакуль не прыйдзе Пан, які асветліць схаванае ў цемры і выявіць намеры сэрцаў, і тады кожны атрымае ўзнагароду ад Бога. Гэта Слово Божье. Пан Бог могутний, Он король слави. Пан Бог могутний, Он король слави. Поднимите верхи ваши брамы, узнимитесь отвечные вороты, каб войшов король славы. Хто ж гэты король славы? Пан моцный и могутный, Пан могутный у боротьбе. Пан Бог могутный, и Он король славы. Поднимите верхи ваши брамы, узнимитесь отвечные вороты, каб войшов король славы. Хто ён гэты король славы? Пан могуцяў, ён король славы. Пан Бог могутный, и Он король славы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Прославляю Тебя, Ойче, Пан неба и земли, что таямницы владарства Ты открыл детям. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами.
Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час прийшлі маці Єзусова і брати Яго, і, стоячи звонку, паслалі паклікаць Яго. Натоўп, які сядзеў каля Яго, казаў Яму: «Вось маці твая і браты твае, і сёстры твае на вуліцы шукаюць цябе». Але ён сказаў яму адказ: «Хто маці моя і браты мае?» Паглядзеўшы на тых, хто сядзеў вакол яго, сказаў: «Вось маці моя і браты мае. Бо хто будзе выконваць волю Божую, той мне брат і сястра і маці». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядзем на хвілінку. Вось маці моя і браты мае. Дарагія браты і сёстры, у сённяшняй літургіі словаў Євангелія мы чуем гэтыя словы Езуса Хрыста. І на першы погляд нам можа здавацца крыху дзіўна. Чаму? Таму што насамрэч гэта былі родныя Езуса Хрыста. З'яўляецца пытанне, ці ж бы Езус Христус не шанаваў сваю маці? Напэўна, не. Напэўна, не. Гэта не так. І пытанне зусім тут не ў шанаванні. Мы ведаем, што Езус Христус шанаваў сваю маці, таму што нават паміраючы на сваім крыжы, ён сказаў для вучня: «Вось маці твая». Ён, адыходзячы з гэтага свету, паклапаціўся менавіта пра зямное жыццё сваёй матулі. Таму сказаць, што яму быў абыякавы лёс яе маці, альбо родных, блізкіх, напэўна, сітуацыя зусім іншая. І праз гэтыя словы Езус Христус хацеў сказаць штосьці іншае. І далейшыя словы яго тлумачаць нам, чаму менавіта гэтае здарэнне адбылося. Бо хто будзе выконваць волю Божую, той мне брат і сястра і маці. Мае дарагія, заўважце, жыццё наша выглядае вельмі часта так, што каб нешта залатвіць, трэба мець, як кажуць людзі, альбо грошы, альбо знаёмствы, праўда? Ну, ёсць такое ў жыцці, праўда, як якосці так выглядае. Не заўсёды нават грошы ўсё вырашаюць, знаёмствы часам значна больш. І ці можна гэта перакласці вось на адносіны нашыя з Богам, рэлігійныя адносіны? Напэўна, таксама можна гэта перакласці. Якім чынам? Нам вельмі часта здаецца, што якіясьці вось такія асаблівыя, спецыяльныя якіясьці здарэнні альбо нашыя дзеянні, яны нешта нам дадуць значна больш у адносінах з Панам Богам. Чалавек часам, праўда, шукае гэтага якогасьці надзвычайнага чагосьці спосабу атрымаць ад Бога тое, што ён хоча. Напэўна, адным з такіх, можа, надзвычайных спосабаў з'яўляюцца такія пілігрымаванні, праўда, пілігрымкі. Ну, чаму мы пілігрымуем? Таму што мы бачым, напэўна, што калі мы прыходзім да Маці Божай, то там якісьці абраз, там якісьці ляжаць воты. Там знаходзяцца рэлігійныя воты, і мы бачым, ну вось тут адбылося шмат цудаў, праўда, тут адбыліся якіясьці дзеянні, і здаецца, што, напэўна, вось тут Бог нас выслухае, праўда? І, мае дарагія, так, але насамрэч істота пілігрымавання зусім іншая. Гэта менавіта давер Богу. Бог не ад таго дае чалавеку якіясьці ласкі праз заступніцтва святых, у санктуарыях, у месцах, таму што чалавек толькі прыйшоў туды, праўда, бо набыўся высілак. Не, гэта зусім іншая сітуацыя. Бог, чалавек спатыкаецца з Богам і праз гэтыя адносіны. І вось тут Бог нам сёння кажа, што найлепшым знаёмствам з Богам гэта выкананне Яго волі, гэта паслухмянасць Яго волі. Мае дарагія, бо менавіта так выглядае, калі мы паслухмяныя волі Божай, калі мы волю Божую выконваем, то
мы маем гэтыя адносіны з Панам Богам. Мы становімся з ім сябрамі. Ён так называе нас сябрамі. Ён кажа, я шаную вас як сябраў, не як слуг. І вось гэтыя адносіны сяброўства, вось гэта тое знаёмства, праз якое чалавек нешта можа атрымаць ад Бога. По-другому тут не працуе. Не атрымаецца там сказаць, мы этого ведаем, да? Ось, мы ў яго запытаем. Не, мы яго ведаем, але мы ведаем яго праз знаёмства. Мае дарагія, і заўважце, мы можам перакласці гэта на нашае жыццё, я не ведаю, як бы, ось, недавно тут было ў нас пытанне шлюбаў, правда? І я казаў, што раз больш маладыя людзі выбіраюць жыццё без шлюбу. Але яны звяртаюцца да Бога, нешта ў яго просяць, правда? То есть як это выглядае? Бог кажа, што жывучы ў сужанскім саюзе, трэба ўзяць шлюб, правда? Трэба перад Богам выразіць сваю згоду, прыняць другога чалавека, правда, у гэты саюз жыцця. Тым часам маладыя людзі кажуць, пане Боже, мы тебя послушаем другим разом, да? Ты там со своими вопросами, потому что у нас другие планы. Мы тут лепей ведаем. Бо мы тут рашылі вось так. Мы тут поживем пару годзікаў, разглядзімся, мы поживем у граху, зневажаючы цябе, пане Божа, плюючы на твае наказы, на твае запаведзі. Нам не важна гэта ўсё, бо мы рашылі по-другому. Но тым часам у гэтыя ж самыя дні мы будзем прасіць, пане Божа, ты нам штосьці дай. Вам не здаецца, што гэта крыху якісьці парадокс, правда? Можна яшчэ зразумець, мае дарагія, калі размова ідзе, напрыклад, пра, не ведаю, калі грэх прыходзіць у жыццё чалавека, правда, калі ён змагаецца, не можа. Але тут не, тут іншае зусім, тут запланаванае, правда? Тут чалавек запланаваў сабе жыццё іначай. А тым не менш, можна ісці, правда, пры гэтым у санктуарый, напрыклад, і прасіць у Бога пра заступніцтва кагосьці. І потым дзівіцца, пан Бог мяне не выслухоўвае, ён зусім мяне не чуе. Шукаць якіхсьці іншых знаёмасцей, прыходзіць шукаць, казаць, прошу ксендза, можа якуюсьці спецыяльную такую малітву вось на гэтую нагоду. Мои дорогие, спецыяльная малітва – это выкананне волі Божай. Бо той, хто выконвае волю Божую, той мне брат, сястра і маці. Куды ўжо бліжэй знаёмства, як мама ўжо будзе прасіць, правда? Таму гэта для нас вельмі такая простая справа. Паўтаруся яшчэ раз, Бог гэта не якісьці, правда, волшебнік, который выконвае нашыя просьбы. У рэлігіі гэта не пра тое, што тут можна нешта купіць. Бог гэта пра жыццё і адносіны. Пра жыццё і адносіны. І як мы ведаем, у адносінах людскіх добра тады, калі ёсць гэтыя адносіны ўзаемнага шанавання. Калі мы чуем, што адзін другому кажа, правда. І, напэўна, калі мы чуем, што Бог нам кажа і выконваем яго волю, тады мы і брат, і сястра, і маці. Аман. Успамінаючы благаслаўлёнага Юрыя, скіруем да Бога нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб праз пакаянне і пакуту ён узрастаў у святасці. Цябе просім. Молімся за законнікаў і законніц, каб яны асвятлялі грамадства прыкладам свайго жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых, каб яны ядналі свае цярпенні з мукай Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за грэшнікаў, каб Бог даў ім ласку, апамятанне і выпраўленне учыненага зла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за спадара Леонарда Бальцевіч з нагоды дня яго нараджэння і просім, каб добры Бог вёў яго шляхам збаўлення, каб умацоўваў яго
веру на жыццёвых шляхах, каб падарыў яго ўсімі патрэбнымі ласкамі, здароўем і благаславіў на кожны дзень жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы былі паслухмяныя натхненнем Духа Святога. Цябе просім. Божа, Твае вочы заўсёды звернуты на нас і нашыя патрэбы. Будь ласкавы выслухаць просьбы, якія мы да Цябе ўзносім. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Чому ж сьогодня ночка одніє, і як от сонця небо ясніє? Христос, Христос нам народився, Божий святом грешний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божий святом грешний світ народився. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийняв вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Добрый Боже, глянь ласкава на ахвярныя дары, якія мы складаем на Тваім алтары, аддаючы пашану благаслаўлёнаму біскупу Юрыю. Няхай эўхарыстычная ахвяра дасць нам Тваё прабачэнне, а імені Твайму прынясе большую славу праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серце. зносим їх до Пана, Падзякуем Пану Богу нашаму. годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаем пашану благаслаўлённаму біскупу Юрыю, якога Ты даў як адданага пастара для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі наш павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым, Львом, біскупам нашым, Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. С Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, бласлаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Як прибегли пастухи у Бетлеем, заспевали песню, что и мы пяем. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. И с поклоном кланялись все ему, отдай им пашану Богу нашему. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях,
Помолимся. Ласкавый Ойче, умацованный Наисвятейшим Сакраментом, покорно Тебе просим, учини, каб мы по прыкладу благословленного Юрия Матулевича вызнавали тое, у што ён верыў, выконвалі тое, чаму ён вучыў як біскуп, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амин. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Хто да ясляв Бетлеємських, да дитятка поспешить, Сыну Бога поклониться, что пришел между нами жить. Той, кто Богом был спредвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Той, кто Богом был спредвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Ангел Панський звезд. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и завсёды и навеки вечные. Амин. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, будь з нам обороною супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амин. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.